Так, трейлер Intergalactic вышел уже 2 месяца тому. Подумаете вы и будете правыя. Напэўна, усе мы бачылі вось гэтую картинку, але ці ўсе мы паглядзелі сам трейлер. Сярод анонсаў з Game Awards 2024 ён, напэўна, выклікаў топ-2 ажыятаж адразу пасля Ведзьмара. І гэта зусім не дзіўна, бо гульня ад Naughty Dog. А калі ў іх апошні раз былі сапраўды новыя гульні? І не, усялякія новыя перавыпускі мы тут не ўлічваем. Вось што паведамляецца на іх сайце. Intergalactic прадстаўляе нашу новую галоўную гераіню Джордан Мун, небяспечную паляўнічую за галавамі, якая аказваецца на планеце Сімперія, далёкім свеце, сувязь з якім знешняя галактыка страціла сотні гадоў таму. Насамрэч, усе, хто спрабаваў дабрацца да яе, каб разгадаць таямніцы мінулага, больш ніколі не вярталіся. Джордан даведзецца выкарыстаць усе свае навыкі і кемлівасць, калі яна хоча стаць першым чалавекам за 600 гадоў, які пакіне арбіту Сімперія. Падрабязнасці сюжэта пакуль што трымаюцца ў сакрэце, але Naughty Dog напэўніваюць нас, што гульня цалкам адпавядае іх традыцыям, эмацыйная, персанажаарыентаваная, эпічная прыгода.